Так что значит эти ваши тучи? Да ничего, кроме того, что это тучи. Нет. В поэзии тучи это что-то иное, скрытое. Так что вы понимаете под этими тучами? Народ поднять хотели. Не ламайце крыжы, гэта вельмі нядобрая справа. Там ляжаць нашы жыхары з-пад зямельнага краю. Не хавалі іх сваякі, а хворую жывёлу пастралялі ды ў яму кінулі без разбору. Не знішчайце крыжы, не працягвайце справу ката, бо знаходзіцца на мяжы чалавечага страта. Не пахіснулася рука, у патэліцу трапны стрэл, непатрэбная грамада. А што схавацца хацеў? Да пабачэння, да відзення, да сустрэчы, ты мой бедны чалавеча. Бывай, бывай, да пабачэння, да відзення, да сустрэчы, ты мой кволы чалавеча. Бывай, бывай, бывай. Можа і твае сваякі трапілі пад воўчы закон, там мільёны загінулі, а мы не ведаем іх імён. Да пабачэння, да відзення, да сустрэчы, ты мой бедны чалавеча. Бывай, бывай, да пабачэння, да відзення, да сустрэчы, ты мой кволы чалавеча. Бывай, бывай, бывай.